калі выдаецца з'ехаць з, з горада і адправіцца ў вандроўку. Няхай гэтая вандроўка незамежная, але ўсё роўна так прыемна назіраць за вокнамі аўто, мілы пейзажы, палеткі, лясы, вясковыя хаты. Усё лепш, чым звыклая гарадская мітусня. Тым больш што падстава, каб нарэшце пакінуць горад важкая. У пошуках скарбу наша здымачная група завітала ў мастоўскі раён. У пошуках скарба мы завіталі у вёску Гудзевічы, што на мастовшыні. І тут узнікае цікавае пытанне, адкуль пайшла такая назва. Краязнаўцы кажуць, што яшчэ ў часы вітаўта балкія плямёны, тутышых жыхароў называлі гуудаамі, што значыць беларусамі. Гудзеці значыць беларусец, адсюль назва гудзевічы. А гэта значыць, што ў гудзевічах жылі тыя, каго беларусамі яшчэ ў часы вітаўта называлі. І не дзіва, што тут на гэтай зямлі выхавана вялікая колькасць знакамітых землякоў, патрыётаў сваёй радзімы. Такіх як ларыса ені, шміхась, Явар, алезь Бакос і многія іншыя. А цяпер гэты куток вядомы не толькі ў нашай краіне, але і па-за межамі, дзякуючы таму, што ў ім ёсць музей. Вёска Гдзевічы ўваходзіла ў склад вялікага княства літоўскага. Упершыню ў памінаецца ў грамаце пісаная ў 1539 годзе біскупам віленскім. Сённягудзевічы Цэнтр сельсавета знаходзіцца ў мастовскім раёне нагроднішыне. А вось і сама вёска насвітае. Адразу штрапляем у цэнтр, дзе школа, дом культуры, крама і знакамітае месца дзяржаўны літаратурна-краязнаўчы музей. Людзі да такой планіроўкі ўжо даўно прызвычаіліся і жывуць сваімі паўсядзённымі клопатамі. Жыцё ідзе сваёй няспешнайадой. Тут у вёсцы ў 80- гады быў адчынены мемарыяльны комплекс. Але жыццё, вядома, павінна працягвацца, а дапамагае людзям жыць весці гаспадарку, перамагаць у войнах, мабыць, малітва. Спакон в якоў людзі верылі і маліліся, і, някледзячы на ўсялякія забароны, ішлі ў царкву. І нават яе абаранялі ад савецкіх валтаўнікоў. Вядомы той факт, што маладыя вяскоўцы калісьці мужна адстаялі сваю царкву. речы гудзвіцкая прачысцінская царква доўгі час з канца 16 па 19 стагоддзя была уніяцкай і толькі ўжо ў часы расійскай імперыі стала праваслаўнай але храм быў заўсёды драўляным а новы мураваны будынак быў узведзены значна пазней побач Вось гэтая мураваная царква была пабудавана ў далёкім 1852 годзе як бачым добра захавалася да до наших дзён раязнаўцы кажуць, у архіве гудзівіцкай-прачысцінскай царквы да савецкага часу захоўваліся граматы, каралёў, ціізмунта, 3га і Владзіславав, дзе гаварылася, што царква надзялялася землямі,Ц цяпер месцазнаходжання гэтых дакументаў невядомыя. Шмат патрыётаў выхавала і гудзевіцкая школа, якая таксама мае багатую гісторыю. І хоць зараз будынак другі, новы, але не кожная школа можа пахваліцца 150годдзям свайго існавання. Паўтара-стагоддзя назад, каго першы званок сюды клікаў, адкрываў дылягляд, поўны фарбаў таемных ізыкаў. На сённяшні дзень школе ўжо 151 год, а гэты верш быў падрыхтаваны да юбілею. Першая школа ў гудзевічах была адчынена ў 1863 годзе. Гэта звестка афіцыйная. Глязі памятную кніжку вільненскага округа на 1883,84 навучальны год. Чака другая- народна вучылішчы, Вільня 1884. А потым пачалася першая сусветная вайна. В осенью 1915 года насельніцтва было эвакуирована ў рассію. Пасля вяртання збежанства у гудзевічах ужо была школа другая, польская. Уваход беларускім дзецям туды быў забаронены. Ужо ў канцы 30х гадоў адчынілася саветкая школа. Прыемна, што тут маладое пакаленне дзякуючы настаўнікам неаыякавыя да сва гісторыі і дапамагае ўзборы матэрыяла для школьнага музейнага пакоя, які дарэчы, з'явіўся у 92 годзе. адшукалі матэрыялы, якія засталіся ў кабінеце былым кабінеце, бо ў нас рэканструкцыя адбылася в кабінеце беларускай мовы. Ущ у нас было расклазана па палічках, пранумаравана, прашнуравана, Но, толькі ў шафе. І вось мы вырашылі, што трэба, каб гэта бачылі усе ты, хтовучыўся, ты, хто вучыцца ну, так мы праз гады, хто таксама будзе у гэтай школе. Ну сваімі сіламі самі малявалі, самі пісписали, самі клеілі і стварылі такі маленькі пакуль пакойчык. Ніна лявонці нас шчаслівая тым, што некалі лёс яе закінуў у гудзевічы. Тут я нарабила першыя крокі ў прафесію, пазнаёмілася з настаўнікам Алесем Блаозам, Чаам з якога ёй хацелася браць прыклад. А зараз у школе яна працягвае некалі пачатую Алесем Микалавічам добрую працу па збіранні гістарычнага матэрыялу, але ўжо для школьнага музея. 35 гадоў назад так распарадзіўся лёс. Мене ён закінуў худзіць, на, на сённяшні час знакамітую такую зямлю невялічкім музейным пакоі берана захоўваюцца матэрыялы, дакумент, старыя фотаздымкі тых, хто працаваў тут у нялёгкія часы, хто падымаў адукацыю. Таксама тут лісты фотаздымкі выпускнікоў, якімі трэба ганарыцца. Далеся міколаевича Белакоза асаблівая пашана. Веаеце, прыемна глядзець, калі заходзяць нашы былыя вучні. З якім захаплення яны шукаюць сябе сваіх аднакласснікаў, сваіх настаўнікаў, які іх. Їх чы вер раней ну і у нас цеплецца такая надеяя что наша праца не прападзедарэмна вядома калі ёсць жаданні значыць усё атрымаецца а інакш не можа быць бо насупраць знаходзіцца добры прыклад дзяржаўны літаратурна-краязнаўчы музей вынік цяжкай працы і змагання настаўніка беларускай мовы літаратуры чалавека моцнай волі ася белакоза люббі а э ёныя этнаграфічныя і перапісваліся перапісваліся вучыні з пісьменнікамі мастакамі кампазітарамі іншымі патрыётамі І вось усё гэта дало такую магчымасць сабраць велізарную колькасць арыгінальных экспанатаў і па этнаграфіі і па літаратуры і нам загадалі адчыніць, історыка-краязнаўчы музей. Мей не лябіўся і тады я папрассі у дырак пера дазволу ствараць літаратурназна музей. Музей Алеся Микалаевіа пачаў працаваць у 1968 годзе. У самым пачатку ён ствараўся пры школе. З 90 года набыў статус дзяржаўнага цікавым экспанатам з'яўляецца сялянская хатка 18 стагоддзя, якую у 80-е гады седняй вёскі перавёз сюды дырэктар музея Алезь Бакос. Вось гэта драўляная хатка саламянай страхой галоўная каштоўнасць вёскі гудзевічы з'яўляецца аддзелам этнаграфічным аддзелам дзяржаўнага літаратурна-краязнаўчага музея. Так, старое дрэва помніць усё, як люди жылі і як дбалі пра хлеб штодзённы. Ходзіш по двары, быццам і не ў 21 стагодзе знаходзишься цікава што каля хаткі і жыццё і нават яго разуменне нейка іншае Вось дык цуд у хатцы жыве гаспадыня яна сустракае нас на парозе і гасцінна запрашае ўвайсці самы інфармацыйны скажем так это вось гэты асноўны пакой дзе сям'я жыла адпачывала ну і працавала а Самыя цікавыя экспанаты, якія заўсёды выклікаюць і задуменне у нашых наведвальнікаў. Гэта вось, напрыклад такая мухалоўка. Кожны гадае, не ведае, што сказаць, і ппітоўкай называе зі газоўкай. А на самымрэчы гэта такая шкляная мухалоўка. Ну, як яна працуе, я ўжо не буду расказаць, хай прыязджайце, даведаюцца малылые вокны нізкая столь і вядома печ, усё зроблена было так для таго, каб захаваць у хатцы цяпло. Зараз нават цяжка ўявіць, што ў такой малой хатце жыла сям’я з 14 чалавек. Раслі дзеці, а побач з малодой шматдзетнай сям’ёй пражывала старэйшае пакаленне, і ўсім хапала месца. У хатцы шмат рэчаў сялянскага побыту. У чырвоным куце абраз з ручніком, снапок жыта, на вокнах вытенанткі, калыска для малога дзіцяці, а каля печы усе неабходныя для гаспады непрылады синях усё што спатрэбіцца для працы на полі у каморы знаходзіцца ложак синяком гэта такі калісьці быў матрац сена сапраўдна сена хатка 18 стагоддзя вядома экспаннат цікавы але ў музеі ёсць шмат і друг других уникальных рэчаў напрыклад сапраўдны беларускі глобус новый йог вільня і вось бачу наш родны менск Вось такія рарытэтныя рэчы можна знайсці ў дзяржаўным літаратурна-краязнаўчым музеі. Дарэчы, вось гэты глобус выдадзены ў 1939 годзе і напэўна, ужо у Беарусі такіх у не знойдзеце. Увогуле, у гудзееццкім музеі рарытээтў нямала. Чаго толькі каштуе ручка, якой пісаў самыладдзімир Караткевіч, свой неўяруччы твор кааласыпаць ярпом тваім. І колькі тут яшчэ ўнікальных рэчаў? ця племантар Алесі Смоліч 1918 года беларускую граматыку Ббраніслава Тарашкевичча, Перапіску і матэрыялы, якія ў свой час даслала нам мой музей Зочка верас, Люві кантона Носікая войцік. Ведаеце настолькі шмат усяго, што пра гэта можна было б гаварыць бясконца, таму я запрашаю усім кому гэта цікава, прыязжайце і на месцы убачыце ўсё тое, што у нас тут сабрано. Сбрана ў музей больш за 16 тысяч экспанатаў, сярод іх і вучнёскі альманах пра меншык. Кацярына Віталюна расказвае, ў школьнай гады разам з другімі вучнямі таксама была ўцягнута ў цікавую справу выдання часопіса. Да таго ж дзеці вялі актыўную перапіску з пісьменнікамі. У музей захоўваюцца кнігі з уласнымі подпісамі аўтараў, а таксама ўшаноўваюцца лісты класікаў да вучняў. Іван Меляш у сваёй кнізе жыццёвыя клопаты змясціў артыкул вучням буддзееццкай школы Мастоўскага района 1966 год. Такі артыкулы ён палічыў патрэбным змясціць у гэтай кніжцы, таму што дзеці ў сваём ліце папрасілі ў яго даць выказванне прыродную мову. Ніхто не сумняваецца, што меляш, патрыёт что мову ён любіў з берагаю заховаў але яго кнігі не дазвалялі яму выказать напрамую гэтых думкаў А вось у гэтым сваім адказе ў такім артыкуле ён напісаў дарагія таварышы кожная мова ствараецца народам ствараецца на протягу многіх гадоў многіх стагоддзяў мова гэта вялікі народны скарб і нельга не паважаць як нельга не паважаць родны народ асаблівая увага надаецца лёну асноўнай сыравіні для адзення і бытавых рэчаў беларускага селяніна у асобнай зале показанны ўсе фазы апрацоўкі расліны дэманструюцца касцюмы і тканіны зробленыя з гэтага матэрыялу нарэшце мы знайшлі наш скарб подбойные даваны гэта вялікая каштоўнасць не толькі для беларусі а для ўсяго свету а вера ігнатаў на белакос народны майстр беларусі уее их ткаць а Веу ігнатаўну, мы засталі акурат за справай, Яна ўжо заканчвала свой падвойны дыван. Ад каных вырабаў рознага га тунку на яе рахунку шмат. Лк ідзе на сотні. Падвойных дываноў больш за два десятткі, але гэта няма, Ка ўлічыць, што адзін такі выраб ччэцца некалькі месяцаў. Т у нас чыча черв... Ановава чорная чырвоная. Значыць, на чырвоных я выбіраю узор, затыкаю, закідаю. Ну Т у нас у адносінах патаўшыні нітак не закідаем тры разы. Тады пераступаю на другія панажы,жо ў мяне чорная аснова, але я той самы ўзор уже выбіраю на чорнай аснове, закідаю чорную нітку. Уся справа ў тым, што падвойны дыван ччэцца ў дзве асновы, ніткамі двух розных колераў. У выніку атрымліваецца двухслойнае палатно. Тут вчэцца адразу дзве тканіны. Тут чорная, там чырвоная, А узор наадварот, тут чырвоная, а там чорны верера ігнатаў над ткаццтвам навучылася яшчэ ў дзяцінстве, а калі пачала працаваць у школе настаўніцай, адначасова вяла і ткацкі гурток. Вось толькі з падвойнай тэхнікай не была знаёмая. Тэхніка гэтая складаная, але майстр змагла яе асвоіць, бо на тое мела цікавасць і жаданне. Зацікавіліся гэтым подвойным ткацтвам, тады даведаліся, што ёсць такая яшчэ жанчына, якая займаецца гэтым тая самая ядвига райская. І рашылі аднавіць ці одрадзіць гэтае цтва тут на наш рэгіёне гудзеючах. Цяпер гудзвіцкае падвойнае ткацтва ўнесена ў спіс нематэрыяльных каштоўнасцей Беларусі. Сюды, каб навучыцца ткац, прыязджаюць з розных куткоў нашай краіны, А нядаўна з мэтай асвоіць складаную тэхніку завітала госця Санкт-Петербурга. Да таго ж вырабы веры Ігнатаўны экспануюцца побач з багатай калекцыяй старажытных падвойных дываноў у асобнай зале музея старэйшы з іх датуецца 1898 годам, А побач размешчаны падарунок пісьменні цэларысы Геніюш, Дван, які выткала яе святроў. Цяпер ткацтва ў вудзевічах можна назваць з'явай звыкла. Такое ўражанне, што тут гэтай справай займаюцца ўсе, а школьнікаў да сталлых людзей. І ткуць тут не толькі дзяўчынкі. падчас пад зёмак будзедзеці. Баанчик добра навучае дзяці цікаваму рамяству, былыя вучні народнага майстра вереры белакос. Таксама пачыналі мы ткаць закладкаў паяскоў. Тады верерыгнату на ручнікі, сурветкі, нас уже пачала вучыць на вялікіх ккронах, мыткалі ручнікі, сурвэткі, нават посцілкі, а далей у нас таксама пайшло яшчэ далей Верыгнату на нас навучыла падвойнаму ткацтву. Зараз я з вялікай ахвотай займаюся ткацтвам, ку які на маленькіх, ручных фостнах, і на вялікіх, і на, на падвоеных можна сядзець ткаць. Гэта ўжо проста кажучы модным словам рэлаксацыі ты сапраўды адпачываеш, адпачуваеш душой, таму што ты робіш і бачиш, вот ты бачыш, як это ты робіш, Ты можаш прыдумаць нейкі свой узор, Ты можаш скампанаваць неяк колеры, ты можаш задумаць нейкую рэч і, і стварыць яе. Вядома, сёння ткацтва не з'яўляецца жыццёвай неабходнасцю. Таму некаторыя тэхнікі знікаюць. А тут на гузвіцкай зямлі адраджаецца і захоўваецца старажытнае майстэрства. І добра, што такі скарб застаецца нашчадкам.